Частка другая. Раздзел 1. Калі Васіль прачнуўся, у хаце яшчэ ўсе спалі. Але як толькі ён стаў сапучыў сцягваць адзежу, маці ўсхапілася, пачала завіхацца каля комінка. Лучынка ад вугольчыка, выкапанага ў печы, разгаралася неахвотна, і Васіль выправіўся на двор, не дачакаўшыся, калі агонь асветліць хату. На ганку ён аж захлынуўся ад халоднага, нейкага прасторнага паветра. Было не цёмна, не так, як мінулымі начамі, а шаравата. І ў гэтай шэрані кідалася ў вочы, якое ўсё навокал белае, чыстае, як бы прыбранае на свята. Гэтая чысціня весяліла, як бы сама абяцала радасць. Васіль пачуў прыліў незвычайнай бесклапотнай бадзёрасці. Ён гатоў быў ужо молада, як выпушчаны на волю жарэбчык, скочыць з ганка. Калі ўсярэдзіне заныў такі жывы неспакой, замутніў чысціню святочнасць напамінкам, Ганна ідзе з глушаковым Еўхімам. Еўхім нахіліўся да яе, штосьці сказаў, засмяялася. Ён, Васіль, за ясакарам з торбай. Васіль ціха сышоў на снег, паволі важка патупаў к хляву. Гус, пачуўшы яго крокі, з надзеяй заржаў, дзьмухнуў твар цеплынёю. Васіль пачухаў яму за вухам, вобмацкам прабраўся ў закутак, прынёс в абярэмку сена. Калі гус пацягнуўся к сену, захрумстаў. Васіль памякчэлы, лагодны, пастаяў побач, слухаючы мілае храпусценне, цешачыся родным пахам хлява. Гэтыя дарагія праявы глушылі сум пагання, вярталі хоць і не бесклапотную ўжо асцярожную радасць. Хіба ж можна было ніяк не адгукнуцца на тое, што збылося такі жаданне. Зноў бач тут, у родным цяпле, сваім хляве, сваёй гаспадарцы, на волі. Учора, калі заходзіў сюды, усё гэта здавалася яшчэ нібы непраўдзівым. Цяпер жа радасць была яснейшая, як бы больш трывалая. Пад павеццю снегу амаль не было, бо вецер дзьмуў з другога боку, і зямля тут цямнела, як на балоце. Ён перацягнуў калёсы к сценцы і высунуў з кутка сані, уставіў у завератні аглоблі. Калі закручваў аглоблі, завератні так трашчалі, што здавалася вось-вось лопнуць. Саўсім рассохліся за лето. Рыпяць все адно, як не хочуць служыць. Ён успомніў учарашнюю матчыну скаргу, што няма чым паліць у печы, і зірнуў у куток, дзе складвалі дровы. Там і праўда ляжала толькі некалькі галінак, ды тоўсты сукаваты смаляк, абшчапаны з бакоў. На смаляку было многа знакаў ад сякеры. Відаць, маці або дзед спрабавалі пасекчы, але не маглі саўладаць. Трэба будзе па дровы з'ездзіць. Рухнулася клопатная думка. Васіль намерыўся ўжо вярнуцца ў хату, узяць сякеру, як паявілася, перамагло іншае жаданне паглядзець гумно. Адчыніў варотцы, лёгка, нецярпліва пайшоў белай сцежкай к прыгуменню. Калі ўбачыў цёмныя абрысы гумен, што цягнуліся ў ранішняй шэрані маўклівым панурым радам, зноў ажыла трывожнасць. Страшная ноч, нібы зноў наблізілася. На момант аж затаіўся, ці не чутно крокаў ззаду, дотыку абрэза. Всё ж халаднаваты, нейкі асабліва свежы пах саломы з гумна, зычны рып паслухмяных гуменных варот не прайшлі міма ўвагі. Стрывожаная душа адгукнулася на гэтыя родныя праявы ціхай затоенай радасцю.
Ён не зачыніў варот, і шэрань з надворку азначыла падмецены ток з горкай мякіны ў кутку, ладунак снапоў у адным застаронку і салому ў другім. Снапоў намалочаных было ўжо менш, як тады, калі ён малаціў апошні раз. Ён ведаў, што матка і дзед Дзяніс рабілі тут без яго. Васіль скінуў, разаслаў некалькі снапоў, намацаў павешаны на сук сахі цэп, размахнуўся, весела выцяў бичом па калоссі. Даўно не чуў ён у руках ва ўсім сваім целе такой радаснай сілы. Канца меры, здавалася, не было ёй, аж дзіва, колькі накапілася яе за тое дурное абібоцтва ў юравіцкай міліцэйскай баковатцы. Як згаладалы за акрайчык хлеба, чапіўся Васіль у выслізганае дубовае цапільна, дзівячыся з лёгкасці бича, ударыў яшчэ раз, другі, стаў махаць, біць. Адно было нядобра. Цемнавата ў гумне, біць даводзілася наўздагад. Як ні шкада, хочаш не хочаш, трэба вешаць цэп зноў на саху. Да таго ж успомнілася, што пад павеццю непасечаны смаляк. Маці, мабыць, няма чога запаліць у печы. На астатак не ўтрываў, памахаў цэпам, як пастух пугаю, проста так, для забавы. Зноў выйшаў на белую сцежку, чуючы моц у целе, павесялелы, пад павеццю люта накінуўся з сякерою на смаляны корч, лупіў па карчы карчом аб калодку так, што ад жар кідала самога. Кінуў світу на сані, у белай сародцы біў, разламваў корч датуль, пакуль не засталіся ад яго крывулю ды трэскі. Неўзабаве ён ужо ішоў з драўляным вядром да калодзежа, які быў на мяжы яго і дзядзькі Дамеціка сяліб. Трэба было напаіць каня. Вядро на кручок вочапу Васіль не павесіў, а кінуў, кручок не стаў зачапляць і так не сарвецца, не патоне. Ва ўсім тым, што што не рабіў цяпер, як бы хваліўся хвацкасцю сваёй, спрытам. Выцягваючы вочап з калодзежа, з якога знаёма пахла мохам, старым мокрым дрэвам і вадою, ён пачуў, што з суседняга двара нехта падыходзіць, і азірнуўся. Гэта быў не Дамецік. Ішоў плячысты, з васпаватым тварам малады мужчына, у вайсковай вопратцы і зімовай шапцы з вострым верхам. А, арыштант заявіўся? Павітаўся мужчына, здалося Васілю з насмешачкай. Васіль мелькам заўважыў, у таго, што падыходзіў ад чаравікаў да самых калень, былі накручаны чорныя анучы, і ногі ў іх былі падобны на вялізныя граковыя. Надзеў чаравікі і хварсіць, з асуджэннем падумаў Васіль. Ён не так пазнаў, як здагадаўся, што васпаваты вайсковы Міканор, Дамецікаў сын, які вярнуўся са службы. Маці ўчора, між іншых вясковых навін, памянула і гэту. Арыштант. Ну і арыштант. Ад табе які сабачы клопат дае таго. Адгукнуўся думкаю на суседава прывітанне пакрыўджаны Васіль. Міканор жа нібы нічога і не сказаў, такога здзівіўся. Ты чаго, ваўкаваты такі? А таго. Лепей быць ваўкаватым, як авечкаю. Каб не кусала ўсякае. Васіль узяўся за дужку вядра, не гледзячы, сунуў вочап у бок Міканора, намерыўся ісці. Пастой! Паспрабаваў затрымаць Васіля Міканор. Нядобра так, не па-суседску. Шчэ і двума словамі не перакінуліся, ўжо грызціся сабраўся. А я так да другіх, як яны да мяне. І Васіль, паказваючы, што гаварыць больш не хоча, падаўся з вядром да хлява. Не па-суседску, бач? А ты са мной? Па-суседску? Думаю, як чаравікі ды шапку ваенную надзеў, дык і абзываць всякім словам вольно яму.
Думае, калі чалавек з арышту прыйшоў, то і пляваць на яго можна. Васіль пагразіўся. Скажы яшчэ раз такое плюнь, пабачыш. Так Васіль і затаіў бы злосць на суседа, адрэзаў бы сябе ад яго, калі б гэтай сустрэчаю цяперашняе знаёмства іх і закончылася. Але пад вечар, калі Васіль прыцягнуўся з лесу з возам дроў, маці пераказала яму, што прыходзіў Міканор і прасіў зайсці пагаманіць. Васіль на гэта запрашэнне не сказаў нічога, але потым, як нездаволена матнуў ён галавою, маці здагадалася, што яно не спадабалася сыну. Маці не стала дапытвацца, што ж такое ўчынілася між сынам і суседам, ведала, што Васіль усё роўна не скажа, але не ўтрывала, каб і раз і другі не перадаць Міканорава запрашэнне, знарок дадаючы ад сябе розныя выдумкі, якія маглі б усцешыць сынава сэрца. Сказала, што вельмі хваліў Васіля за гаспадарлівасць і прасіў, каб ён за нешта не злаваў. Дзед Дзяніс падтрымаў яе. Не адведаць суседа, не ўважыць ласкай такую радасць, як прыход са службы, нягожа. Усё ж пайшоў Васіль к Міканору неахвотна. Так, абы не крыўдзіць маткі і не паказаць непашаны да суседа. Рашыў пасядзець трохі для прыліку, пагаворыць пра тое-сёе, спомніць матчын наказ і вернецца сабе. Васіль спаткаў Міканора на двары, той нёс сенца ў ражку. «Заходзь, зараз прыйду», — сказаў Міканор, ідучы. Ён вярнуўся ў хату, атрэсваючы чырвоныя, мусіць, толькі што памытыя рукі. «От, брат, за гаспадарку бяруся». Міканор выцер рукі ручніком, засмяяўся. «Забыў усё, што ўмеў. Спачатку вучыцца трэба». «Не кажы», — запярэчыла Дамеціха, што поралася каля печы. «Чалавек падумае, што і праўда. Не слухай яго, Васільку. Смяецца ён». «Аге, смяюся. Добрыя смешкі. Паранку рабіць ужо не знаю як». «Не слухай яго, Васільку. Умее, всё умее». Дамеціха стала збіраць вячэру. Перад тым, як сесці за стол, Міканор запрасіў Васіля, але той адмовіўся. Некалькі хвілін потым угаворвала далучыцца да ўсіх і Дамеціха, аднак Васіль на гэты раз цвёрда стаяў, даводзячы, што толькі што вячэраў дома, наеўся аж лішне. Дамецікавы селі адны. Тады надышла цішыня. Дамашнія вячэралі, а Васіль, з выгляду важны, сталы, стараючыся трымацца ўпэўнена, з вельмі ж пільнаю увагаю разглядваў карткі на сцяне. Акрамя той пажоўклай ад даўнасці карткі, на якой Дамецік, малады і хвацкі ў страшнай калматай, як стог шапцы, цягнуўся побач з нейкім незнаёмым. Картку гэту, казалі, стары Дамецік прывёз яшчэ з японскай вайны. Было тут і некалькі Міканоравых здымкаў. З іх Васіль раней бачыў толькі адзін. Міканор, стрыжаны ў гімнасцёрцы, шыракаватым камляром, нечыў, як бы напалоханы. Васіль, калі пабачыў гэты здымак першы раз, аж здзівіўся. Што гэта магло так напужаць хлопца? Цяпер побач з гэтымі здымкамі было некалькі новых. На кожным Міканор з невядомымі таварышамі, усе апяразаныя рамянямі, ў блішчастых ботах, шапкамі. «Я то маё аддзяленне», — сказаў Міканор, сёрбаючы боршч. Васіль всё ж чуў сябе неякавата, чужым, і, разглядаючы карткі, чакаў адно той пары, калі можна будзе, не рызыкуючы прыстойнасцю, вырвацца сабе на волю. Агледзеўшы карткі і раз, і другі, ён ужо намерыўся сказаць Дамецікавым, што трэба падацца дадому, зрабіць яшчэ сёе-тое, калі на двары пачулася гамонка, крокі. Першы ўвайшоў шумліва і весела Хоня, бацько і матка.
Ён быў у падранай свіце і ў падранай шапцы, але і ў гэтым звычайным сваім убранстве удаваў проста такі фарсуном. Так спрытна вісела на пашкі світа, так смела ліпла да макаўкі шапка. «Вечар добры ў хату, кеп жылося і кеп вялося», — сказаў ён звонка і цвёрда. «І табе, Васіль, добры вечар», — дадаў ён такім тонам, нібы толькі учора бачыліся. За конем появіліся яго прыяцелі. Чорны, пануры, як бацька, Пятро Пракопаў і куранёўскі гарманіст Алёша Губаты. Пятро толькі штосьці буркнуў пад нос і стаў у парозе, шырокай спіною амаль зусім затуліў Алёшу. «От, у самы час, вы, скажы, ты чулі, на вячэру акурат», прамовіўся з той жа весялосцю Хоня і, не чакаючы запрашэння, як дома, падаўся да лаўкі, сеў шырока, вольна. Дамеціха і дамечык, як трэба было па звычаю, запрасілі хлопцаў к сталу, але Хоня за ўсіх адказаў «Дзякуем». Не спадзяваліся, што так добра прыбудзем, дак дома натапталіся картоплі. «Пад'елі», — пацвердзіў Алёша, прымошчваючыся каля Хоні. «Пад'елі ці не пад'елі, а пасядзелі пот разам, паспробувалі б чаго Бог паслаў», — пачала было дамеціха, але чалавек перабіў яе разважліва. «Было б спробовать чаго, дак небось угаварылі б як-небудзь, а то от расол адзін да картопля. Чарка хоць бы дзе завалялася». «Апазніліся», — засмяяўся Міканор. «Што было, выпілі». «Багата там таго і было», — сказала дамеціха. «2 пляшкі якіх? Да мы знаем, што ахвотнікаў на гарэлку знайшлося. Дак ад етага мы не вельмі то зразу і ляцелі». Хоня хітра зірнуў на Міканора, павёў гутарку на іншае. «Хочам от Міканора з дзеўкамі нашымі пазнаёміць, бо ён жа, мабуць, забыўся. Да і дзеўкі, сказаць, збуту проста не даюць. Прывядзі да прывядзі». Возьміце яго, Хартонко», — ухапілася ахвотна дамеціха. «Няхай пагуляе. Толькі баімся, што ён можа цяпер да гарадскіх болей прывучаны», — сказаў Алёша Губаты, адольваючы нясмеласць, відаць, стараючыся патрапіць Хоню. «Не было калі прывыкаць там», — заявіў Міканор. «А ўсё-такі, пэўне, завёў якую-небудзь мармазелю?» — учапіўся Хоня. «Да не, так, праўда, гуляў сколькі разоў па берагу ці ў парку, і то з хлопцамі, з Марозам, з Кісялём». «З Марозам, кажы, так табе і паверым. З Кісялём, кажа, гуляў. Пабачыць бы нам таго Кісяля». Васіль з гэтай гамонкай і смешкамі стаў чуць сябе ў дамецікаў ямчэй. Ужо не хацелася асабліва ісці дадому, можна было і тут пасядзець, паслухаць. Ужо амаль супакоіўся, гатоў быў забыцца на ўсе страхі, калі дзверы адчыніліся, і ў пройме іх, як злы напамінак, як пагроза, паявілася постаць Грыбка. Васіль ад неспадзеўкі аж пахаладзеў. Больш за ўсё не хацеў, баяўся сустрэцца з Грыбком і на табе твар у твар. Васіль увесь ціснуўся, насцярожыўся, чакаючы самага паганага. На момант з'явілася падазрэнне, ці не знарок, ці не для гэтай сустрэчы запрасіў Міканор. Няўжо знарок падстроіў? Але паглядзець на Міканора, хоць бы вачыма праверыць падазрэнне, не мог. Нязводна сачыў за Грыбком. Нічога страшнага, як бы і не было. Грыбок толькі зірнуў на Васіля нядобра і сеў на другую лаўку. Ні слова не сказаў Васілю, але і ў маўчанні яго хлопцу яшчэ больш чулася непрыхільнасці і дакору. Цяпер Васіль быў нібы прыкаваны да сцяны. Каб і паспрабаваў, не змог бы, здаецца, адарвацца. Ён папракнуў сябе моўчкі.
Даў жа зарок не хадзіць ні да кога, не бачыцца ні з кім, дзень цэлы перабыў без якіх-небудзь прыкрых сустрэч. Трэба ж было прыперціся сюды. Ён зноў пачуў у сенцах крокі, павёў вачыма к дзвярам. Каго там яшчэ нясе? Увайшоў Чарнушка. Гэтага толькі і не хапала тут. Васіль, здавалася, уліп вачыма ў картку, але не бачыў яе, чакаў адно, што ж далей будзе. Васіль заўважыў. Павітаўшыся, Чарнушка адразу угледзеў, вылучыў з усіх яго. І Васіль тут. Прамовіў ён як бы давольны, але Васілю ад гэтага не стала вальней. Дамеціха адгукнулася, зайшоў па-суседску к таварышу, дзякуй яму. Ты ці не ўчора ўвечары прыбыў? Не хацеў адступіцца ад Васіля Чарнушка. Учора. Увечары. Уцямнела ўжо добра, як прыбыў. Уцямнела. Дак што? Да нічога. Бачыў я, нехта ўчора поцемкам падыходзіў за хаты, сказаў Чарнушка, як бы падобны на цябе, а ля хлява акурат ішоў. А сягоння чую, і праўда, прыбыў. Дак я і падумаў, што ты. Васіль прамаўчаў. Дак зайшоў бы няхай. Я то не сказаў тады нічога, бо не пазнаў добра. Не паверыў грэц яго, а то ж такі, мабуць, ты быў. Васіль марухнуў плячом, як бы хацеў адчапіцца. Не, гаворка, на шчасце, пайшла пра Міканора. Грыбок сказаў, што Міканор, няўрокам кажучы, спраўны вельмі з выгляду. Непагана, мабыць, на службе было. Міканор засмяяўся. Да сказаць, што пагано грэх. Адкарміўся, як бугай. Выгуляўся, пахваліў Міканора Хоня. Дак кеп гуляў вельмі, не сказаць. Было так не сакрэт, што пасля паходу іншы раз і сам, і конь пад табою, як у мыле. Калі ідзеш, ногі адна за адну чапляюцца, зарагатаў Хоня за ім Алёша і Пятро. Ледь дацягнешся, бувало, зноў жа на варце стоячы, у мароз на ветры, як папакалееш, дак аж, здаецца, душа заходзіцца. Кажух такі да пят, тулуп. Давалі як на варту ісці, дак і тулуп еты не паможа ўсё адно, халадзяча дабярэцца. Уга, да пячонкі дабярэцца. Стары Дамецік толькі пачаў быў казаць, гэта што, от у Манчжурыі мароз, дык мароз. На ляту ўсё жывое нішчыць, як у хату ввалілася яшчэ некалькі дзядзькоў. Між іх быў і руды Андрэй, акуратна паголены, з далікатнымі тоненькімі бусікамі-крылцамі агністага колеру, фасоністай гарадской шапцы, першы ў куранях палітык і прамоўца. Руды падышоў апошнім, паздароўкаўся з Міканорам не так, як усе нязграбнай сарамяжа, а зняўшы фасоністую сваю шапку, адмыслова пакланіўся. Ціснучы руку, павіншаваў са шчаслівым возвращэннем Міканор Дамеціч. Рады ўсе вас, таскаць, бачыць зноў на нашай куранёўскай почве. Дзядзькі не першы раз дзівіліся з далікацтва яго абыходжання, але ніхто не спрабаваў рабіць, як ён. Не кожнаму спрыт такі дадзен. Унцер у нас на батарэі быў, успомніў Грыбок. Ну і унцер! Кулакі! Па пуду! Як дасць каму! Той зразу з капытоў вобзем. А цяпер, праўда, не бывае, кеп каго білі? Няхай бы ударыў, хоць і які камандзір. Дак яго так бы ударылі, што навек закаяўся б. А калі ж бывае, што каторы не слухаецца, убіўся Хоня. Камандзір яму адно загадвае. Загадвае яму што-небудзь зрабіць, а ён не буду і не буду. Не бывае хіба такіх.
Бывае всякое, толькі ўсё адно не б'юць нікога. Другім бяруць метадам. Тлумачаць найбольш, што да чаго, што такое значыць служба ў чырвонай арміі, каму мы служым. А калі ён не слухаецца, все адно, не адступаў Хоня. Не судзяць, судзяць, а толькі болей на свядомасць б'юць. Чуў я, што аж пад Мінскам на манеўрах быць даводзілася, апярэдзіў нейкае новае пытанне надакучлівага Грыбка Андрэй Руды. Быў на акружных вучэннях. Андрэй Руды хацеў распытацца пра гэтыя вучэнні, але тут умяшаўся Чарнушка, пераблытаў усё. Як там зямля пад Мінскам? Зямля як зямля, паспрабаваў быў вярнуць Міканора к вучэнням Руды, аднак Міканор запярэчыў, да і не сказаць, кеп такая, як наша. Сушэй багато. Балот дакрэтко, можна сказаць, болей палі ды лес, і лес, можна сказаць, інакшы. Без канца чысты сасняк. Багато вельмі горак. Бывае так, што як глянеш з каторай, так толькі і бачыш горкі і горкі з полем ды з лесам, аж пакуль відно. Хоня запытаў, мо такія, як у Мозыры? Меншыя. Такіх, як у Мозыры, няма. Міканор сказаў гэта як бы з гонарам. Ён служыў у Мозыры. Гаворка цяпер ужо зацікавіла Васіля. Ніколі за ўсё жыццё не быў далей Хвойнага. Толькі раз дапаў аж да Мазыра, які здаўся такой далеччу, быццам там адразу канец свету. А людзей унь і далей заносіць. Я ж дзіва, і там зямля, і там жывуць. І як е то яно? Зямля без балота, нібы не паверыла Дамеціха. Як е то яно можа быць, чтоб без балота? От баба, у Маньчжурыі, дак не то, што балото, а і кусточка. На 100 вярстоў не пабачыш, гола, як падлога. У нас у Міхайлаўцы таксама зямля была, як масло грэц яе. Вазьмі на хлеб ды маш, пахваліўся Чарнушка паўзабытай Чарнігаўшчынай. А тут куды ні кінь, дак балото ды балото, пашкадаваў губаты Алёша. Купіны ды жабы. Без жаб там, мабуть, сумно. Хоня, а за ім Алёша і Пятро зарагаталі. Без такіх песень. Чуў я, прамовіў Міканор. Адзін вучоны ў Мозыры казаў, да нас прыязджаў з дакладам. На балоце зямля, казаў, першы сорт, без гною радзіць можа. Толькі асушы і сей, падтрымаў Андрэй Руды. Асабліва любяць эту зямлю авёс, каноплі, всякая техническая культура. Асушы, калі этой твані канца краю няма. Генерал тут колісь буў, нібыто, прыгатаў Ігнат Хадошчын, бацька якога за звычку да месца і не да месца встаўляць нібыто, празвалі нібыто Ігнат. Андрэй Руды пацвердзіў, исторический факт. Инхвантеры и генерал Жилинский — личный друг цара. Друг ён ці не друг, не знаю, а толькі нібыто вучоны, дужа інжынер, ды і то сказаць, хоць цара і скінулі, і генералаў разам з ім, а ўсё ж такі генерал не наш цёмны лапаць, все навукі прайшоў. Навукі тыя былі не пралетарскія, запярэчыў Руды. Якія там не былі, а ўсё-такі навукі, сказаў нібыто Ігнат. Дак ён нібыто 20 гадоў біўся з балотам. Сівеў, сох, як трэска. А чаго дабіўся? Капае. Не ён, канешне, а людзі прыведзеныя, а яно балото. Пакуль у адным месцы выкапаюць, у другім уже раскай зарасло. Это ж
под загаллем пакапалі тады, прамовіў Дамецік. Там, мабуць, і знаку няма. Дамеціха падтрымала, што Бог даў, тое адзін Бог і перамяніць можа, а не чалавек казяўка. Е то вы дарэмно, Халімонаўна. Перадавыя вучаныя яшчэ пры царскім рэжыме таскаць пра чалавека другое вучылі, не кажучы пра цяперашняе, пра бальшавікоў. Вучылі чалавек, не казяўка. Не знаю, чаму там вучылі, а толькі казяўка буў, казяўка і е. Е то, гледзячы, які чалавек, запярэчыў Хоня. Адзін бывае казяўка, а другі герой. Чалавек — сушчаство, так сказаць, ён і мошка, і ён валадар, цар прыроды. Е то ще вучыў паэт Някрасаў, а также Толстой, Лев Миколаевич. Чалавек, мошка і валадар, е то праўда, падхапіў Алёша. Міканор сказаў, калі ён адзін, як той каласок, што забулі ў полі, ён, канешне, не сакрэт. Все адно, што мошка ці казяўка. А калі е тых мошак полк сабярэцца ці дывізія, то е тая мошка ці казяўка свет перавярнуць можа. Да кто дивизия, то мужики, подумаў голас Хоня. Няхай сабе і мужики, калі сарганізавацца ўсім, дружно ўзяцца будзе ўсё адно, што тая дивизия, што хочаш адалее. Дружно ўзяцца. Да где ж е то было, чтоб усё сяло ды дружна што-небудзь рабіло? Тут хто ў лес, а хто па дровы, як бы пашкадаваў Хоня. Дзядзькі згодна падтрымалі яго, заківалі галовамі. Калі ўсе змоўклі, адно смалячы цыгаркі, Чарнушка прамовіў раздумліва. Да і яно сказаць, тут і так, грець яго, сілы няхватка. Кеп з тым, што ў гаспадарцы ўправіцца. У другіх не меней, як у нас, клопату. Нібы не спрачаючыся, таксама разважаючы, шануючы старэйшых, сказаў Міканор. А от жа неяк робяць і іншае сабе на дабро. Міканор дастаў з кута газету, разгарнуў. От пішуць. Балота асушылі, луг зрабілі. Далёка е то? Ды не сказаць, каб вельмі, вярстоў 15 мо за нароўлю. Там блізко нашы лагеры стаялі, дык я, можна сказаць, ведаю тыя мясціны. Усё такое, як і ў нас. А хіба б у нас паганую сенажаць можна было б за Церамоскім зрабіць? Ну, можна б, то можна. Да от паспробуй, сказаў Хоня. Все адно, як не знаеш нашых, павучальна прамовіў Грыбок. Міканорко, не кажы, чаго не трэба. Лагодна, але цвёрда сказала і маці. Пустое ўсё. Чаму е то пустое? Загарачыўся Міканор. Другія ж робяць, а мы што? Горай за ўсіх? Невядома, як пайшла б гаворка далей, калі б Чарнушка, які страх не любіў спрэчак, знарок не пажартаваў. Жаніць цябе, Міканор, мабуть, грэць яго трэба. Хоня весело падхапіў. Уже і жаніць зразу. Дайце хоць хлопцу пагуляць. Тое, на девак паглядзець, выгуляцца, ахвоту хлапечую сагнаць, падтрымаў Алёша. Хоня тут жа спрытна, не трацячы зручнага моманту, пазваў Міканора на вуліцу пабачыць, дзе што робіцца на вячорках. І, мусіць, Міканор у ахвоту падаўся б з ім. Калі б Дамеціха не запярэчыла, нягожа е то яму ў хартонко. Тут госці, а ён шась з хаты, бо яны не даўпадобы. О другі раз, няхай уже. Яна, нібы чакаючы ўхвалы, зірнула на сына. Міканор па-прыяцельску кіўнуў хлопцам. Пэўне такі, у другі раз паглядзім. Ну, другі, так у другі. Хоня ўстаў, прыляпіў да макаўку шапку, падмігнуў таварышам сваім. А мы павалім. Бо кеп дзевак нашых не пахваталі якія. Дай, чтоб не пасохлі без нас з нуды, сказаў Алёша. Калі ўсе трое выйшлі, ў хаце маўчалі, здавалася, слухалі жвавую гамонку спачатку са двара, потым з вуліцы.
Калі гамонка прыціхла, Дамеціха чутно ўздыхнула, заговорила журботнасцю, замілаваннем. От хлопец! Хоць яна не сказала імя Хоні, все зразумелі, кім захапляецца і па кім журыцца. Это ж трэба, бяда такая, матка, як дзерава зрэзанае, з ложку не ўстае, дзяцей чарада на яго руках, накарміў усіх, дагледзь. І за бацьку, і за матку адзін, то праўда грэць яго. А от нібы то і не бядуе, нібы то і гора мало. Не паказуе. Всярэдзіне, следовательно, хавае. Зноў помаўчалі. Потым гаворка пайшла пра тое, што цяпер асабліва турбавала кожнага, пра маслакоўцаў. Адкуль яны, грэць, яго прылезлі? То ж усюды чутно ціхо стало, а тут сычаць і сычаць. Балото, ведама, адгукнуўся Дамецік. Гады ўсякаму ў балоце рай. Можа, і самі таго не заўважаючы, гаварылі цяпер цішэй, як бы асцерагаліся, каб не пачуў той, каму не трэба. Грыбок слова не выціснуў, сядзеў неспакойна, мімаволі прыслухоўваўся да гукаў на вуліцы, на якой недзе дурэла, гаманіла моладзь. Васіль таксама маўчаў, што, ледь толькі загавары пра маслака. А яны толькі загаварылі, не абмінуць, зараз, відаць, і ўпікнуць яго. Падрыхтаваўся, каб адрэзаць, як належыць, калі хто-небудзь зачэпіць. З-за граніцы перакідаюць, з Польшчы. Руды як тайну даверыў. Так сказаць, агентура, нібыто балахоўшчыкі ўсялякія. Балахоўшчыкі ці не, от жа, грэць, яго і цераз граніцу прашываюцца, і мала таго, шчэ і тут хэўру знаходзяць. І ў нас жа з некім зналіся. Зналіся. Дымілі цыгаркамі, думалі аб нечым сваім, але гаворкі пра маслака ўжо не вялі. Не в ахвоту гаворка гэта рызыкоўная, лепш язык за зубамі патрымаць. А жылі, загаманілі наперабой, калі пайшлі ўспаміны, меркаванні пра вайну, пра вайсковую службу. Разыходзіліся познім вечарам, ціхі мяккі снег казытаў шчокі, ляпіўся на шапкі, на кажухі і світы, здавалася, спяшаўся хутчэй забяліць усё. Не толькі ўзболатак, агароды за хлявамі былі схаваны замеццю. Нібыто ўжо і зіма, зазначыў хадошчын бацька. Зіма, толькі гразі лішняй, грэць, яго наробіць. По предсказанию таять не павінно. Дайшло до Міканора і Васіля ўжо з вуліцы. Міканор стаяў на ганку ў расхрыстанай гімнасцёрцы, падаўшы Васілю руку, згадаў весела: думаў я, што ты сказаў каля калодзежам. Лепей, маўляў, будь воўкам, як авечкай. А, по-мойму, дак лепей будь чалавекам. Толькі, канешне, Міканор засмяяўся, чалавекам з зубамі. Васіль прамаўчаў, але лежачы ўжо. Успомніў Міканоравы словы, падумаў: чалавекам ці не чалавекам, всё адно, а зубы, канешне, трэба мець. Без зуб не ўцалееш цяперашнім часам, з'ядзяць і не агледзішся. Ён згадаў Міканораву гаворку пра балота, падумаў, як старэйшы. Дзівак, асушыць, кажа, сенажаць зрабіць. Такое і ў сне ў куранях, каб і хацеў, не сасніш. Думкі перабеглі да гаворак пра маслакоўцаў, і ўсярэдзіне закіпела, каб знаў, хто я то іх навёў, задушыў бы, гада. А дазнацца можна ж. У раніне горад які, адна вуліца, хата кожная, можна сказаць, на віду, толькі прыгледзься. Так заўважыш нешта, як бы той не круціў. А там толькі не пашкадуй часу, ды не пабойся, і да большага, да ўсяго дойдзеш. Не ўхаваецца. Толькі б
прысачыць добра. Сінім снежным адвячоркам Грыбок хадзіў ад акна да акна па сяле, загадваў ісці ў Ігнатаву хату на сход. Збіраліся доўга, нядружна, то валіцца некалькі чалавек амаль адразу адзін за адным, то за цэлыя паўгадзіны хоць бы хто пастукаў ботамі ў сенцах, бразнуў клямкаю. Праўда, тыя, хто быў ужо ў хаце, такім непарадкам не толькі не абураліся, але нібы не лічылі яго вартым увагі. Сышоўшыся ў купкі, дзядзькі і хлопцы смалілі цыгаркі, гаманілі. Гамонка ды і рухі былі найбольш павольныя, мірныя, і прычынай гэтаму была зіма. Калі пасядзець, пагаманіць у волю, як не зімой, ды яшчэ перад сходам. Дым плыў гару, хмаркаю віс вакол лямпы, якая ціха сіпела і хліпала. У кожнай купцы бавілася свая гамонка. Іншы раз гамонка ў гэты вечар спадала да ледзь чутнага, нават блізкім шэпту. Пераказвалі няпэўную чутку пра тое, нібы Маслакова гайня нарэшце далазілася. Распетрылі ў пух, каго пабілі, каго арыштавалі. Адзін Маслак, здаецца, і выкруціўся. Другія гаварылі, што Маслака таксама ці то схапілі, ці то застрэлілі, але больш веры давалі таму, што гаду і на гэты раз удалося выкаўзнуць. Няпэўнасць пра лёс Маслака як бы павялічвала няпэўнасць саміх чутак. Дзе ў куранях добра ведалі цану чуткам. Таму гаварылі пра банду ўсё ж з недавер'ем, з асцярогай і, як звычайна, хутка змаўкалі ці пераходзілі на розныя дамашнія навіны ці меркаванні. Барадаты Пракоп у сваёй купцы, дзе сядзеў і гаспадар хаты хадошчын бацька і глушак, важка, басавіта бухаў пра тое, што хтосьці абадраў стог сена ў гале. Болей за паўвоза нацягаў вурат. Пракоп да гаворак ахвотнік невялікі, гаворыць так, нібы воз сена падымае. Тым, каму даводзіцца слухаць яго, хочацца аж памагчы чалавеку. Ён і цяпер бухнуў некалькі важкіх слоў і змоўк. Толькі па тым, як панура выглядваюць вочы з-пад зарослых броў, відаць, што злуе вельмі. Судзіць такіх трэ было б, заявіў Ігнат. У Сібір ссылаць, кеп пахвоты не было на чужое. Строгасці мало Бога забылі, разбалуваліся. Всё ад таго. Павучальна адгукнуўся стары глушак. У кутку пад абразамі Андрэй Руды насядаў на лысага, ціхага настаўніка залешнікаў. А я чуў, што ў Кітаі, таскаць, рэвалюцыянеры бяруць верх і б'юць генералаў, аж пух ляціць. Можа быць. Чутак всялякіх, багато. Настаўнік азіраецца, як у пастцы. Яму, відаць, нялёгка з куранёўскім палітыкам. Сам ён, хоць яго часам і велічаюць па імю і па бацьку, Сцяпан Уласавіч, амаль нічым не розніцца ад іншых дзядзькоў, ні гаспадаркай, ні адзеннем. У алешніках у яго свая хата, карова, нават конь свой і плуг. Арэй косіць сам. Рукі ў яго шурпатыя, чорныя, прывыклыя капацца ў зямлі. Ён тут, свой сярод сваіх, хоць гэта каму-нікаму не даспадобы. Хіба ж гэта настаўнік? От тубярозаўцы пан, а не дзядзька нейкі. А ёсць таскаці звесці, я не адстае Руды, што гоняць іх генералаў етых да мора, і як дагоняць, следавательно патопяць усіх да аднаго. Патопяць. Сцяпан Уласавіч расшпільвае замурзаны кажух, з-пад якога выглядае зрэбная пафарбаваная сарочка, горача ад куранёўскага палітыка. І няхай топяць, весела ўрываецца ў гаворку Міканор. Табе хіба шкода? Смеецца ён Рудому, відаць, хоча памагчы настаўніку. Але Андрэй жартаваць не збіраецца, глядзіць у адказ холадна, не лезь, куды не просяць.
Тут у гаворку уступае Чарнушка. Дай ты чалавеку перад іх. Прыстаў з гэтым сваім Кітаем, Кітай да Кітай. То ты са сваім не то, што з Кітаем няма як разабрацца. Ай, дай ты рады, Сцяпан. Сажа ярыну аж губіць. Праўда, што кеп сінім каменем пратравіць, так можна б выбавіцца. Можна сінім каменем, ажывае настаўнік, а можна фармалінам. Памагае добра. У купцы жанчын, што ціснуліся каля ложка, гамонка ішла такая ціхая, што збоку амаль нічога не было чуваць. З гэтага неразборлівага гуду час ад часу вырываўся задзёрысты галасок гаварлівай удавы Сарокі, дужай вяртлявай жанчыны, якая, перамаўляючыся, кідала вострыя позіркі на мужчынскія кубкі, на ўсё, што не рабілася ў хаце. Вочы яе проста бегалі, лавілі, праглі чаго-небудзь цікавага. Такая ўвага да навакольнага зусім не замінала ўдаве сачыць за жаночым шапятаннем, разам удзельнічаць у гаворцы. І трэба сказаць, што ўдзел гэты не быў абы-які фармальны. Часта цётка Сарока забівала сваёй гаворкай астатніх 4, якія не мелі ад патоку дасціпных прымавак і жартаў. Прымаўкі вязала яна лёгка, спрытна, без утомы, адкуль толькі і браліся. Таму, хто пазіраў за імі збоку, гаворка ў жанок магла б здацца такой, як бы там рыхтавалі нейкую змову, ці, па крайняй меры, давяралі адна адной сакрэты надзвычайнай важнасці. А сакрэты былі такія, што ў грыбка цяліцу нехта ўракнуў, і яна не есці, не піць не бярэ. Што Міканорык да мецікаў з пошты прынёс газету, а ў той газеце прапісана: «Цераз тыдзень зноў вайна з палякамі». Што Ганка Чарнушкава ўжо і глядзець на дзятлікавага Васіля не хоча. Картоплю з гуркамі топча, ўжо не хоча якога хлопца. Давай караля з заморскага карабля. Завіткі на дабро глушакоўскае ўзялі. Мачыха, пэўна, падгаворвае. Не мачыха, пасварыліся яны. Васіль і Ганна запярэчыла хадошчына маці. А не, пасварыліся. А чаго? Цётка Сарока толькі сабралася выказаць прычыну, як у кубку ўбіўся гарэзны зайчык. Закруціўся, чапляючыся да кожнай, быццам лезучы цалавацца. Дзевачкі мае, кветачкі, занудзіліся, мабуть, без кавалера. А еш, трэба ты нам, стары пень, як учарашні дзень. А не трэба, Сарока белавока. А чаго ж ты, як на людзях, дак стары пень? А як адны пабачымся, дак і кветачка, і ягадка, зайчык перабіў Сароку, што і восень на ноч звала. Мужчыны, хлопцы, ўсе ў хаце глядзелі цяпер на зайчыка, смяяліся, падначвалі яго і Сароку. Цётка ўпікнула: «Дзяцей поўны хорам, а сам як малы, і не сорам». У зайчыка дзяцей, праўда, поўная хата. Голыя, галодныя, і сам ён хваравіты, худы, аж шчокі ўваліліся. Кажух такі, што і латаць няма чаго, дзірка на дзірцы, на спіне, на рукавах, усюды тырчыць поўсць. Але нішто як бы і не турбуе. Скінуў з лысай галавы шапку, лезе, дабіваецца ад Сарокі. Чаго ж запрашала увосень? Падурэўшы з Сарокай, уваліўся раптам у гурток дзяўчат. Адну абняў, другую цмокнуў шчаку, некаго шчыкнуў. Ускінуліся крыкі. Па зайчыкавым кажусе запляскалі кулакі. Пад крыкі гэтыя выбраўся на волю, крывячыся, паказваючы, як баліць. Вельмі ж пабілі піскухі. Прыстаў да хлапечага гурту. Які то дурань будзе браць сабе такую пагібель у хату? А мы не возьмем. Не будем жаніцца, заявіў весела Хоня. Не жаніцеся, хлопчыкі, не будем, цвёрдае слово сказалі. Бацько і матка, ты глядзі, ці пойдзеш ча, каторая ў твой кагал, такую чараду глядзець. Сам дагледжу. Васіль сядзеў між хлопцаў каля дзвярэй, але амаль не слухаў ні таго, пра што яны гаварылі раней, ні таго, аб чым жартаваў цяпер з імі зайчык. Нават дружны іх рогат не выводзіў яго з таго стану насцярожанасці,
з якім ён увайшоў сюды. Васіль упершыню пасля турмы быў на такім вялікім зборышчы, лавіў на сабе цікаўныя позіркі, бачыў, як жанчыны нядобра перашэптваюцца аб ім. Да таго ж, да яго дайшло, што сёння будзе гаворка і пра перадзел зямлі. Гэта павінна было як бы напомніць людзям пра яго віну, і ён баяўся, магло пры перадзеле пашкодзіць яму. Гэты неспакой яго мяшаўся з неадступным насцярожаным чаканнем, што вось-вось можа ўвайсці ў хату Ганна. Ён чакаў яе, трывожыўся. Даўно, ледь не адразу ж тады, як пабачыў, што няма Ганны, заўважыў, што няма не толькі яе, але і карча Яўхіма. Ці можна было яму не думаць, што яны недзе разам? Ужо было ледзь няпоўна ў хаце, калі ў купку каля дзвярэй уціснуўся з сянец першы Яўхімаў прыяцель, здаравенны, дурнаваты Ларывон, вялікі ахвотнік выпіць, а выпіўшы, пабіцца. За Ларывонам Васіль адразу ж убачыў Яўхіма. Ледь толькі ўбачыў, пачуў, як раптам стала горача, аж млосна. Хутчэй адвёў позірк у бок. Не мог глядзець на ненавісны твар. Але і не пазіраючы бачыў, які ён вясёлы, задаволены, і ад гэтага ў грудзях ныла. «Раздайся, машкара!» — загадаў Ларывон, рассоўваючы ў бакі хлопцаў. Плячысты, з чырвонай шыяй, па-бугаінаму выгнутай галавой, ён цяпер вельмі апраўдаў сваю мянушку, якой яго паціху хрысцілі людзі. Бугай. «Казаў я, без нас не пачнуць», — прамовіў весела Яўхім. «Можна б было шчэ пасядзець». «Ае, толькі вас і чакалі», — закрыўляўся зайчык. Ён крыкнуў Грыбку. «Уже можна пачынаць». «І праўда», — падхапіла зайчыкавы словы сарока, «няўжо ж да пеўняў ждаць будзем, пакуль прыцягнуцца ўсе?» Як бы абуджаныя крыкам сарокі, все заварушыліся, загаманілі. «Час пачынаць!» Грыбок пашаптаўся з крываротым, ад чырвонага рубца, што прарэзаў шчаку і падбародак, старшынёй сельсавета Дубадзелам, сказаў да ўсіх просячы: «Так, можа, давайце памаўчым трохі і паслухаем, што скажа нам начальство сельсавета». «Можна і памаўчаць, няхай кажа. Ціха ж бо вы!» — пайшлі галасы па хаце. Гоман стаў ападаць. Начальство, маладое, з хваравіта-касцістым бледным тварам, вострымі плячыма, з гарачым адважным позіркам, устала, абцягнула великаватую гімнасцёрку і пачало з таго, што па-першае, ад Алешніцкага сельскага савета Юравіцкай воласці перадало прывітанне ўсім працоўным сяла Курані. Дубадзел перачакаў, пакуль сціхлі шум і воплескі, пачатыя Андрэем Рудым, аб'явіў: «По-другое, мы приехали, кеп поговорить с вами про дело розное, про школу нашу», — и он кивнул на наставника, «про податок, конечно, а так само и про грэблю. Про грэблю тут павінен быў гаварыць з воласці, але по той прычыне, што ён не прыехаў, зноў буду гаварыць я. Прапаную спачатку выслухаць міжнароднае становішча», — падняў руку Андрэй Руды. Дубадзел абвёў людзей вачыма, непахісна сказаў: «Міжнароднае становішча я намалюю, калі буду гаварыць пра падатак і пра грэблю. Ясно?» Руды кіўнуў: «Ясно». Але тут гайнёю накінуліся, апанавалі Дубадзела іншыя галасы, прыдзірлівыя, злыя. «А пра землю? Пра дзяленне нічого? Дзяліць калі?» «Перадзялілі ўжо, гаварылі, дурылі, абяцанка, цацанка». «Так якое ж цяпер дзяленне?» — крыкнуў Хоня. «По такому снегу! Даждаліся!» Дарэмна Грыбок спалохана спрабаваў сцішыць людзей. Гоман, крыкі, абурэнне, злосць, смех віравалі ў хаце. Уціхла на хвіліну толькі тады, калі Дубадзел цвёрдым тонам заявіў, што земляўпарадкаванне будзе зроблена вясною. Але не ўправіўся ён сесці, як шум зноў закіпеў.
Настаўніку жалудку давялося пачынаць у гэтым гомане. Гаварыў ён нясмела, ціха, і спачатку нават зблізу мала што чулі з яго гаворкі. На тых, якія шумелі, пачалі шыкаць. То ціхо ж, бо вы, ну дайце сказаць чалавеку. Бухнуў нарэшце Пракоп. Уже месяц, як у школе ідуць заняткі. Стала вальней гаварыць настаўніку, а ходзяць у школу з куранёў толькі двое. Дзяцел Соня і глушак Сцяпан. Добра хадзіць яму, бацьку такога маючы, перабіў Хоня жалудка, і згодны гоман зноў прыцішыў настаўніка. Васіля вельмі мала цікавіла тое, што казаў жалудок. Куды з большай увагай сачыў хлопец за тым, што паяўляецца сянец. Ганны не было і не было. Нечакана позірк яго наткнуўся на іншую постаць, якая ўраз захвалявала хлопца. Васіль не паверыў, прыгледзеўся. Не, памылкі тут не было. У дзвярах стаяў ён. Васіль мімаволі насцярожыўся. Вось хто, аказваецца, павінен быць з воласці, але чаго ён стаіць за другімі, упоцемку, не ідзе за стол. Перарываць сходу не хоча. Ці ахвота паслухаць адсюль, не ў прыкметку. Няхай Сцяпан з багатай сям'і, пярэчыў настаўнік, але ж у школу ходзяць і бяднейшыя. Ну от, дзяцел Соня з вашых. Жалудок кіўнуў на Андрэя Рудога, Сонянага бацьку. Багато бедных дзяцей ходзіць з Багуслаўца, з Глінішчаў. Я ўжо не кажу пра алешнікі. У куранях болей за ўсё такіх, якія не ходзяць у школу. А з Мокуці багато ходзіць? З Мокуці таксама, прызнаўся жалудок. А з Хвойнага? І з Хвойнага. Ім няма як дабрацца. А нам е як? Адзін чорт, што з куранёў, што з Мокуці. Як мокра, дак лягчэй на той свет, чым у алешнікі вашы. Людзей зноў як прарвала. Жалудку не давалі слова сказаць, гаварылі, крычалі, не слухаючы нічога і нікога. Хай бы сам настаўнік сюды хадзіў, калі ўжо так трэба. А хто мне за дзіця маё рабіць будзе? Йосель Юравіцкі сказаў, алешніцкія ходзяць. Кеп у нас була школа, а рабіць хто школу тую будзе, плаціць за яе? У чым жа яно пойдзе? У макрэчу да ў холад, голым свецячы? Добра казаць яму на казённай палутцы. Мой дык меншы глядзіць усю зіму. Жалудок слухаў гоман моўчкі, цярплівым. Спрачайся, не спрачайся, все роўна не пераможаш. У дубадзела на гэта было і іншае меркаванне. Ён ускочыў, замахаў рукамі. Грамадзяне куранёўцы, прашу, заклікаю ўсіх. Але куранёўцы не хацелі слухацца ніякіх просьб і заклікаў, ні яго, ні тым больш Грыбка, які памагаў, вяла, абы для выгляду. Дзядзькі, цёткі, ей-бо, ну як малыя. Калі шум нарэшце апаў, жалудок выняў з кішэні згорнутую паперку. Я вот зараз пачытаю спісак дзяцей, которым трэба хадзіць у школу, і яны не ходзяць. У хаце зноў захадзіў гул, але ўжо не дружны, з перапынкамі. Настаўнік чытаў прозвішча за прозвішчам, выбіраючы цішэйшыя хвіліны. Калі ён скончыў чытаць, дубадзел строга тонам, у якім таілася нейкая рашучая пагроза, загадаў: «Дай мне спісак еты». Ён моўчкі перачытаў паперку, згарнуў і з той жа незразумелай пагрозлівай затоенасцю паклаў у кішэню гімнасцёркі. Гэты загадкавы манеўр прыкаваў да яго ўвагу, прымусіў усіх прыціхнуць. Тут папрасіў слова незвычайна голасна, палымяна загаварыў Руды. Куранёўцы, всё, што тут, таскаць, злажыў наш настаўнік і інтэлігент Сцяпан Уласавіч, трэба кожнаму запомніць і ўзяць на заметку. Ён уцэліў правільно, дзядзькі, а таксама і жанчыны, маткі, падумайце, што скажуць нам нашы дзеці, калі вырастуць цёмнымі, так сказаць, невукамі? Не скажуць яны нам свайго дзякуй, бо
Як пісаў вялікі рускі паэт Мікалай Алексеевич Някрасаў, невукаму буду з чым. Жыць будзе багато цяжэй, чым усім нам, таму што, так сказать, наступіць новая эпоха, і невучоным не будзе дарогі ні туды, ні сюды. Куранёўцы слухалі яго без цікавасці, дзе-нідзе пасмейваліся, ведалі, рудога хлебам не кармі, а дай слова сказаць. У гэты час і пайшла па дзядзьках і цётках навіна пра ціхага госця. Усё больш і больш аглядвалася іх на сенцы, шукалі позіркам чужой постаці ў прыцемку каля дзвярэй, перасталі аглядвацца, прыціхлі, калі руды сеў і азваўся сіплым, скрыпучым голасам стары глушак. Канешне, дзяцей трымаць дома ў цяперашні час невялікая патрэба. Не так тая карысці з іх і памогі, як шкоды. А ў школе праўду кажуць тут. Маглі б набрацца розуму. Глушак не тое, што на сходах, а і дзе-небудзь на прызбе гаварыць попусту не любіў. Словы, як грошы, выпускаў неахвотна, і слухалі яго так уважліва, як бы ён даваў гэтыя лічаныя грошы. Васіль, ды, мабыць, і не адзін ён падумаў, што ж гэта магло ўцягнуць старога ў такую трату? Хоча, мабыць, каб начальство пачула, падобрыцца хоча. Дак так і пастановім, сказаў Дубадзел, чтоб дзеці, которые тут вычытаныя былі, заўтра пайшлі ў школу, а которых бацькі не выправяць дзяцей, то няхай добра не чакаюць, і за это прашу ўсіх падняць рукі. Ён сачыў позіркам, які не даваў ніякай надзеі на літасць, рукі куранёўцаў здымаліся нялёгка, але ўсё ж здымаліся. Толькі пасля гэтага галасавання дайшла да яго вестка, што апейка ў хаце, і ён запрасіў госця з Юравіч к сталу. А цяпер, грамадзяне вёскі Курані, мімаволі аглядваючыся на старшыню валаснога выканкама, прыкметна памякчэла загаварыў Дубадзел. Пяройдзем да другога пытання аб тым, якое ў нас на сённяшні дзень міжнароднае становішча і пра падатак. Становішча наша на сённяшні дзень украпляецца. Рабочыя, все гарадскія людзі сильней украпляюць змычку з сялом, а сяляне па ўсёй краіне ахвотна выконуюць падатак і все іншыя абавязательствы. Зноў жа нашы ворагі скрыгочуць зубамі, але баяцца паткнуцца да нас, бо помняць грамадзянскую вайну. Толькі адно пагану на сённяшні дзень, што наш народ, браты наши і сёстры, которых аддзялілі ад нас граніцаю паны, гібеюць пад прыгнётам і церпяць ад етых паноў 5-й год всякія здзекі. Васіль толькі падрыхтаваўся слухаць гаворку пра самае важнае, якое з усіх спраў на сходзе адной турбавала, пра падатак, калі раптам не ўбачыў, а адчуў. Увайшла Ганна. Увесь вечар, што б не бачыў, аб чым бы не думаў, чакаў яе. Таму заўважыў адразу, як толькі паявілася яна ўслед за Хадоськаю. Штосьці гарачае, як пара, заліло Васіля. З гэтага моманту ён амаль нічога не чуў, амаль нікога, акрамя яе, не бачыў, ні Дубадзела, ні апейкі, нікога іншага, як і не было цяпер у хаце. Але калі ён сам, не хочучы таго, насуперак усяму, што казаў розум, як апантаны, лавіў кожны яе рух, яна хоць не магла не думаць, што ён тут, нават вокам не кінула. Так не тое, што без увагі, але без хоць бы якой звычайнай цікаўнасці да Васіля. Ганарлівая, непадступная, праціснулася яна між людзей паўз самага хлопца, дабралася да ложка, села побач з Хадоськай. Штосьці сказала Хадосцы, кпліва усміхнулася, стала з тым жа ганарлівым выглядам пазіраць на Дубадзела, слухаць. Да Васіля, як праз ваду, дайшло матчына прозвішча.
Імя, прачытанае дубадзелам, 7 рублёў 32 копейкі нядоімкі. Дубадзела ўвесь час перабівалі, перапытвалі, здзіўляліся, тлумачылі, а потым, калі ён нарэшце дацерабіўся да канца, кружылі, загаманілі, перабіваючы адзін аднаго. Цяпер часта гаварылі і да Апейкі. Ён слухаў, глядзеў квіткі, пытаўся то ў грыбка, то ў дубадзела, нешта адказваў, запісваў. Да стала ціснуліся і жанкі, не толькі такія, як удава сарока, гаспадыня, але і такія мужчыны, якіх былі каля Апейкі ці дубадзела, ціснуліся, нібы чакалі, што іх паклічуць на помач. Хлопцы амаль усе стаялі каля дзвярэй ці ў сенцах, з якіх часам чуўся дзявочы піск і рогат. Васіль быў там, дзе і раней. Паспрабаваў падысці да стала, але прабіцца не было як, і ён вярнуўся. Іншы раз ён, мусіць, не адступіўся б так проста, хоць бы таму, каб не пусціць цень на свой мужчынскі гонар. Але цяпер не да нейкіх клопатаў аб гонары было яму, і не да нядоімкі. З той жа неадольнай апантанасцю, у якой усе трывогі і надзеі былі з Ганнаю, ён стаў раз-пораз паглядваць туды, дзе аб нечым гаварыла з Хадоськаю гэтая ганарліўка. У нейкі момант іх позіркі сустрэліся, але яна адразу ж адвяла вочы. Дым цыгарак вісеў так густа, што лямпа пачала хліпаць, калі грыбок аб'явіў, што ад воласці пра грэблю скажа таварыш Апейка. Але Апейка і слова не ўправіўся прамовіць, як Хоня крыкнуў: «Грэбля грэбляю, няхай бы сказаў хто, што з маслаком!» А то гавораць грэццаму, а толкам ніхто не ведае. А што гавораць? Ухапіўся Апейка. Ну, нібыто яго пацерабілі, нібыто, няўпэўнена адказаў Ігнат. Пабілі, знарок спакойна кіўнуў Апейка. Добра пабілі, 3 палажылі, а 5 жывымі ўзялі, арыштавалі. Я таму і запазніўся сягоння, на допыце быў. Васіль аж перастаў дыхаць. Вось дык навіна. Вестку гэтую чуў ён упершыню. Чуткі неяк абышлі яго, і навіна ўразіла хлопца незвычайна. Як яна магла не ўразіць, калі столькі папакутаваў з-за гэтай поскудзі з абрэзамі, калі яна, можна сказаць, свет яму закрыла. Даскакаліся, значыцца, гады, атрымалі сваё. Тут жа ўслед за радасцю паявілася клопатная. Можа, яны пра курані, пра яго што гаварылі? Мы, праўда, насціглі не ўсю зграю, некалькім пашанцавала пакуль. У другім месцы былі. А з маслаком што? Зноў крыкнуў Хоня. Маслака забілі, адказаў Апейка. У хаце загаманілі з палёгкай. Хоня перабіў гоман. А тых, што вылузнуліся, багато? Чалавек 7 яшчэ. Але і іх чарга недалёка. І ім нядоўга бегаць паволі. Даўно трэба было, голасна папракнуў Хоня. Трэба было. Апейка памаўчаў момант. З усімі скора скончым. Нам трэба жыць і думаць пра тое, каб жыць лепей. Як вясна ці восень, ці мокрае лета. Да вашых куранёў не дайсці, не даехаць. І з куранёў таксама нікуды. Свет канчаецца за ўзболаткам. Свету не відаць, правду я кажу. Істинную правду, так сказаць, пацвердзіў руды Андрэй. Большасць людзей маўчала, чакалі, што будзе далей. Апейка пайшоў у наступ. Праўду, сам не адкуль-небудзь, а з такога ж балота. Соліць і запалак трэба, дык лезь, грабіся па твані, пакуль да кааперацыі дападзеш. Краму дастаць, таксама грабіся, калі не запасся зімой ці летам. Або от тут пра школу казалі. Канешне, якая ж тут школа дзецям, калі цэлымі месяцамі ні праехаць, ні прайсці. Ды і хто, шкадуючы сваё дзіця, пусціць яго, можа быць, на пагібель? Апейка пачуў гоман згоды. Дайшло слова да людзей, загаварыў гарачэй. Гэта не наша віна, а наша бяда, што лёс занёс нас на балоты, што твань адарвала нас ад другіх сёл, ад гарадоў, ад свету. Мы жывём, як звяры, але і звяры ходзяць з лесу ў лес, а чалавек не звер.
Чалавек не можа жыць без людзей. Чалавеку патрэбен свет цэлы, і таму нам трэба змагацца з бядой нашаю. Трэба прорваць балотнае акружэнне, звязацца з другімі сёламі. Трэба, каб у любы час, днём і ноччу, вясной і ўвосень, можна было ісці і ехаць куды хочаш, у краму, у школу, к сваякам. Адным словам, трэба, каб чалавек жыў як чалавек, а не як звер. Вось чаму наш урад аб'явіў вайну бездарожжу і заклікае, каб вы таксама ўступілі ў яе. Апейка акінуў позіркам некалькі твараў, як бы чакаючы ўхвалы, чакаючы добраахвотнікаў для гэтай вайны. Але куранёўцы адна адводзілі вочы. Хоць і ведаў, што гэта значыла, дакончыў упэўнена з надзеяй. Я прапаную між куранямі-алешнікамі збудаваць грэблю. Як і думаў, хвіліну было ціха. Потым сарока пацікавілася: а хто яе будзе будаваць? Хто? Самі. А лёгка сказаць, ды далёка дыбаць. Па хаце пайшоў гоман. Тут і без таго, куды ні кінь клін, таго ще толькі не хапало. І без таго, як уюн, круцішся. Не мела грэц яго баба клопату. Столькі сілы ўпяць перарвацца, коней замучыць. Мароз сам зробіць грэблю. Як ток, нібыто замуруе, хоць малаці. Няхай той робіць яе каму трэба. Не мужыцкая е то справа. Уласці трэба, няхай і будуе. Жылі тым часам і так і нічого. Бацькі, дзяды звекавалі, і мы не горай, не прападзем. Недарэмна адклаў Апейка ўсе свае справы ў валвыканкаме, дабраўся ў гэтую глухамань. Узросшы сярод такіх жа, як гэтыя людзей, загадзя прадчуваў, як яны могуць прыняць. Здавалася б, такую добрую, такую патрэбную ім прапанову. Дубадзел махаў рукамі ўціхаміру: грамадзяне куранёўцы, грамадзяне! Ну, это ж не базар, грамадзяне, прашу! Дядькі і цёткі, ей-бо, перад чужым чалавекам, памагаў яму Грыбок. Ціхо, дайце сказаць, уламіўся дужы рашучы Хоняў голас. А чаго тут маўчаць? Чаго тут хавацца? Праўду трэба казаць. Не трэба яна, етая грэбля, і ўсё, як пятае калясо. Абыдземся. Дайце сказаць чалавеку. Не першы раз бачыў Апейка, на добрую, карысную для сябе справу людзі не хацелі даваць згоды. Не хацелі, ён ведаў, часткова таму, што яна парушала спакой. Звыклы, надзейны, цягнула лішнія клопаты і невядомасць, але гэтаму нехаценню была і іншая прычына. Так ужо вялося. Всякая новая справа выклікала тайнае ці яўнае недавер'е. Нібы загадзя вядома было, што нехта на гэтым добрым неяк выйграць мяркуе, нехта іншы, а не яны. Апейка ведаў, адкуль гэтае недавер'е, заскарузлае, учэпістае, як балотнае карэнне. Ён не цешыў сябе надзеямі, падманкамі. Не за дзень, не за год урасла ў людскія душы гэтая падазронасць. Не за дзень і не за год выкараніш яе. Таму ён тут, на сходзе, не толькі не паддаваўся якому-небудзь расчараванню, але нават і не здзіўляўся. Не здзіўляла яго і тое, што ім так шкада было затхлага спакою. Той, хто век жыве на балоце, не мог не прывыкнуць да ядавіта-зялёнага хараства раскі. Апейка стаяў, моўчкі слухаў гамонку, чакаў. Няхай пагавораць. Адвядуць душу, астынуць будуць слухаць разважна. Да таго ж Апейка пачуў і 2-3 галасы, якія хвалялі думку пра грэблю. Канешне, можна і так пакінуць, як было, загаварыў ён, калі гоман аціх. Можна не рабіць грэблі. Можна абысціся, як тут хтосьці казаў. Бацькі і дзяды жылі без яе, праўда? Сядзелі ў балоце, ў твані, не было запалак, карасіны, абыходзіліся без іх. Не было хлеба, абыходзіліся і без хлеба.
Кары жалудоў, дзякуй Богу, досталь. А не гадкі жылі бацькі і дзяды, як паны жылі, душыліся дымам, пухлі з голаду, мерлі без помачы. Калі ж вельмі прыпякала, прабіваліся, і цераз гэту душагубку ламалі калёсы, коней тапілі, самі, мусіць, тапіліся. Бувало, Хоня Матрунчын, перад калядамі уже Хоня, а Васіль Кныж з канём, Сахвея Петрыкова. Ну, правда, і ўвосень, у лету, як арыштанты якія, ні адсюль, ні сюды. Да свата нібыто у госці і то не выберася. Што да свата, да дзеўкі чужой і то, заржаў Ларыон. Табе дзеўкі толькі на уме. Што каму? Каму ўдовы, а каму дзеўкі? Апейка, перачакаў гоман, зноў рушыў у наступ. От я і кажу, трэба, каб чалавек жыў як чалавек, а не як звер. Каб не душыўся дымам і не поўз голаду, каб не гібеў веку цемры і не баяўся нікога і нічога. От вам тут спакойна не давала дыхнуць бандыцкая шайка. Поўзала тут, гразілася, рабавала. Без трывогі ні ў лес не пойдзеш, ні дома не паспіш. Мабыць, ні адзін з вас лаяў уладу за тое, што так доўга з шайкай гэтай справіцца не можа. А як жа справіцца з імі? Памагчы вам, калі тут паспрабуй дабярыся да вас з міліцыяй ці чырвонаармейцамі. Цяпер вот вы наракаеце, што землеўпарадкаванне дасюль не праведзена. Правільна наракаеце. Але падумайце добра, чаму так здарылася? Так хіба мы супроць? Мы ж толькі пра тое, што нам то не пад сілу. Перарвемся, а не зробім. Коней замучым і толькі. І самі замучымся. Ды аб сабе гаварыць няма чаго. А то ідзеш сама, а без коня як потом? Па гаспадарцы, а? От кеп уласць узялася. Тут раптам ускочыў Міканор, які дасюль за ўвесь вечар не сказаў слова. От не люблю это наше плаканне. Ну, просто слухаць неахвота. Шчэй за сякеру не ўзяліся, а ўжо стогнем, спіна баліць. А не баліць. Табе добра, выгуляўшыся. Выгуляўся я ці не выгуляўся, не аб тым гаворка. Як выгульваюцца на службе, все мужчыны знаюць. А хто з хлопцаў ці жанок не знае, дык папытайцеся. Не аб тым гаворка. Плакацца і стагнаць, не цюкнуўшы сякерай, не паклаўшы галіну на грэблю. От што пагано! І сабака яго знае. Дакуль жа мы будзем самі ад добра свайго адварочвацца? Нас, ей-богу, як цялят дурных тыкаюць, чтоб каровя, мы як бы нас зарэзаць сабіраюцца, як бы добра сабе не хочам. От тут таварыш Апейка казаў пра калёсы, пра зямлю, пра бандітаў. Правільна ж казаў, ей-бо. А от як мучымся мы са сваімі жорнамі. А? Бо ветракі ж у алешніках не дабярэшся. А шкода глядзець на бедных нашых жанок ды малых, як яны мучаюцца. А то шчэй старая матка, не сакрэт, часто бывае, перарываецца, каб змалоць чаго. Той-сёй з мужчын мацней задыміў цыгаркай, жанчыны ж заўздыхалі, забедавалі. Праўду кажа, пакул табе з ветракоў, а в алешніках іх аж два і так хутка добра мелюць. Дак не аб тым байка. Грэбля, канешне, непагану, ну хто супроць? А калі не супроць, дак не трэба ей-бо плакаць ды стагнаць. І не надзеяцца на каго другога, а брацца за яе. Так ці ж табе, Міканорко, казаць, калі ўвесь год як чорт лысы круціся, то ж дня вольнага няма. Можна знайсці, калі захацець. Зімой жа не будзеш, снег, зімой не сакрэт, можна нарыхтаваць, звесці ўсё. А летам, адсеяўшыся, можна ўхапіць які тыдзень. Ухопіш ты, другі возьмецца, іншыя цыгарку ў зубы ды паплёўваюць.
Адзін будзе надрывацца, а другі на мураве качацца. Ніхто не будзе качацца. Калі пастановім, чтоб сялом усім, так і загад такі будзе усім ісці. А калі хто грэць яго не пойдзе, возьме, дай не пойдзе. Дак няўжо ж мы не можам усім сялом аднаго такога прымусіць, каб не збіваў строй. У сельсавет перадайце, заявіў Дубадзел. Мы знойдзем, што з такім зрабіць. Столькі страху, ей-бо, з етай грэбляй. Як скажы ты, не грэбля, собака яго знае што. У другіх сёлах не сакрэт, уні ўжо даўно за балоты ўзяліся, асушаць пачалі. Не чэшуць патыліцу, а капаюць канавы і робяць лугі. І каноплі, всякія іншыя культуры сеюць, а ў нас, як бы і няма балота, як бы ў нас лішне зямлі. Возьми яе, калі ты такі смелы. Мало грэблі, дык шчэ й балото. Дело излагае, пустое. Васіль таксама падумаў. От жа ўлезла чалавеку ў галаву дурасць, не дае збыту. Як бы то проста так пайшоў і асушыў. Немаведама з чым і з кім. Такую прорву бесканечную навокал. Да і нашто асушыў? Чтоб на другі год все зноў зацягнула тванню дыраскай. Уже ж, здаецца, чуў ад дзядоў адказ разумны. Дак жа не, ўсё адно лезе на ражон. У другіх сёлах, кажу, у другіх усюды рай. Сам хлеб сеецца, сам мелецца, самі булкі ў рот ляцяць, а мы без хлеба ад зімы. Балбоча, як бы рабіць няма чаго. Васіль больш мірна думаў пра грэблю, але лічыў, як і многія другія, што гэта справа казённая. Калі б казна взялася да плаціла якую капейчыну, то можна было б і ўзяцца вольным часам, зарабіць можна было б што-нішто. Міканор, зачапіўшы гаворкай асушку балот, і сам адразу ж пачуў, што схібіў. Все роўна ніхто не падтрымае, але разгарачаны спыніцца ўжо не мог. Канешне, асушыць балота не тое, што грэблю зрабіць. З ім адразу не справіся. Ну, не сакрэт, ну, сіла трэба вялікая і часу багато. Так от калі б узяць і сарганізаваць меліярацыўнае таварыства. Сарганізавалі уже адно, патушылі ўсе пажары, привезлі пажарную. Андрэй Руды крыкнуў Дубадзелу, каб далі яму слова, сказаць ноту на гэты паклёп. Не чакаючы згоды, з абурэннем накінуўся на насмешнікаў. Пажарную то ён абяцаў прывезці, але ж грошай сабралі мала. Хапіла толькі купіць 2 багры, сякеру, 3 вядры. Хтосьці перабіў яго пытаннем, куды гэта ўсё знікла. Але Дубадзел не даў Рудому апраўдацца, заявіўшы, што пытання гэтага няма ў парадку дня. Руды стаў спрачацца з ім. Іх гаворка танула ў гомане. Гаварылі ўсе, не аддаючы, здаецца, ніякай увагі ні Міканору, які яшчэ хацеў гаварыць штосьці, ні прэзідыуму. Міканор пастаяў, пачакаў і, пакрыўджаны такой няўвагаю, сеў. Васіль заўважыў, што Апейка, які зноў пачаў гаварыць, калі ў хаце прыціхла, ні слова не сказаў пра меліярацыйнае таварыства, а ўсё пра грэблю, толькі пра грэблю. Пасля яго, хто б не адгукаўся, усе гаварылі супроць Міканоравай прапановы аб асушцы балота, аб меліярацыйным таварыстве. Апейка ўсё слухаў моўчкі, здавалася, нібы падтрымліваў такія думкі. Васіля амаль не здзіўляла тое, што большасць ужо згаджалася з Апейкавай прапановай. Грэблю трэба рабіць. Напужаліся, што яшчэ і за балота загадаюць брацца. Все-таки з грэбляй меней клопату. Ён і сам, баючыся, каб не пачалі ўгаворваць, калі не адразу лезці ў балота капаць канавы, то ўступіць у таварыства, плаціць пай, з лёгкай душой прагаласаваў рабіць грэблю. Застаецца толькі выбраць старшага. Задаволена прамовіў Апейка, калі рукі апусціліся. Я думаю, што на гэту пасаду не знайсці лепшага чалавека, як Міканор.
У многіх з тых, хто сядзеў на сходзе, была, відаць, і іншая думка. Адзін Андрэй Руды адразу сказаў, што згодны, нават запляскаў далоні. Яго падтрымалі толькі некалькі чалавек. Другія ж параду апейкі прынялі без радасці. У хаце стала нядобра ціха. Кеп не выбраць халеру, гарачы не ў меру, крыкнула сарока. Яна, мусіць, сказала тое, што думалі многія, але апейка апярэдзіў гаворкі, што маглі б пашкодзіць Міканору. Гарачы? Не бяда. Не быў бы халодны. Гарачы, значыць, добра людзям хоча, неабыякавы, значыць, справу павядзе добра. Яго паслухаліся. Міканора, дык Міканора. Адчувалася, што людзі ўжо стомлены і сходам, і познім часам, і цяпер, калі галоўны клопат рабіць грэблю, узялі на душу, і нічога важнага не будзе больш, чакалі адно, каб хутчэй разысціся. Выбраўшы Міканора, яны і павалілі шумліва з хаты. Адзін, можа, Васіль пайшоў у гурце хлопцаў на двор неахвотна, як бы пакідаючы ў хаце надзею. Ён прайшоў трохі па белай вуліцы, адстаў ад хлопцаў. Ісці дадому не хацелася, як бы прывяззю цягнула назад да хадошчынай хаты, дзе была яшчэ Ганна. Вось прайшоў паўз яго чорны Пракоп, сарока, якая ўраніла словы, мабыць, аб Міканору. Ад службы дурасць, пажыве, розуму нажыве, будь не можа, калі на што гожы. Ціха, задуменна працёгся яе Ганнін бацька, не заўважыў нават Васіля. Зайчык падляцеў, сунуў бародку к Васілёваму твару. А ты чаго тут? Забыўся, дзе свая хата, а? Хіхікаючы, подскакам пабег да хаты. Яшчэ прайшло некалькі постацей, гаманкіх, маўклівых. І вось спынілася, анямела сэрца. Ганна ідзе. З нейкім страхам і баязлівай надзеяй, перасільваючы нявер'е, ступіў насустрач. Добры вечар. Ноч уже. Няласкава, калюча сказала яна. Пайшлі моўчкі. Хацеў гаварыць, прымушаў сябе гаварыць, каб не было гэтай пякучай маўклівасці, і не мог расчапіць губ. А потым было позна. Пачуў ззаду крокі, азірнуўся, даганяў Яўхім. Дагнаў. Пайшоў з другога боку, засмяяўся па-прыяцельску. Дасядзела да канца, цярплівая. Васіль пачуў сябе лішнім. Праз некалькі дзён Васіль ехаў з возам галля па лесе. Куранёўцы вазілі галлёк грэблі, нарыхтоўвалі. Летам сюды дабрацца не было б як, лес быў на балоце. Выязджаючы з Цаліку на дарогу, Васіль раптам сышоўся з Чарнушкам, які таксама ехаў па дарозе. Чарнушка адстаў ад свайго воза, пачакаў Васіля, закурыў з ім, пайшлі разам. Ты чаму я то совсім паказвацца ка мне перастаў? Запытаў неабыяк Чарнушка. Васіль адвярнуў твар. Так, Чарнушка не адступіўся. Ты, мо, пра Ганну што грэцяга думаеш? Дык не думай. Чакае яна цябе. Дык, коса зірнуў Васіль, Яўхім жа корч капылы падбівае. Ліпне грэц яго, але тое ўсё пустое. Заходзь, не думай нічога. Ну, можа, пабачу, прыйду.